Мы готовы пачаць грамадзянскую вайну, мы готовыя на крывю, мы готовыя на ахвяры, што меншае зло. Ахвяры або прабачыць Лукашенко. Мне не хочется прабачыць Лукашенко і яго паплечнікаў. Но трэба разумець, што сцэнар не адзін, іх можа быць некалькі. І мне падаецца, што найлепшы сцэнар для Беларусі гэта ўсё-такі ісці на кампраміс, потому што гэта значыць, што мы пазбегнем крыві. І мне падаецца, што продзяржаўны палітык павінен клапаціцца пра народ цалкам, не толькі пра тых, хто падтрымлівае офіс Светланы Ціхановскай, там дэмакратычныя перамены і гэтак далей. У нас ёсць людзі нейтральныя, значная частка насельніцтва. У нас ёсць тых, хто падтрымліваюць Лукашенка. І нацыя, і гэта вялікае пытанне, як зрабіць так, каб мы пасля зрасцілі ўход да Лукашенка гэтую нацыю. Нам прыйдзецца прайсці праз працэс нацыянальнага дыялогу, разумення адзін аднаго, прымірэння магчыма. Гэта не значыць, што не будзе ілюстрацыі, усім все прабачыць. Но пры гэтым трэба разумець, што трэба шукаць які-то разумны баланс. І я лічу, што гэта меншае зло і, магчыма, найлепшы выхад для нацыі цаліком